У лукашэнкаўскім войску чарговыя зборы. Ці зменіцца асартымент харчовых крамаў? Чаго чакаць пенсіянерам і каму дастанецца новы беларускі медаль? Пра гэта і не толькі распавядзем у кароткім выданні навінаў аўторка 25 жніўня на Белсаце. Учора ў пункце пропуску «Новая Гута» адбыўся абмен ваеннапалоннымі. На волю выйшлі 10 грамадзянаў Украіны і 10 расійскіх вайскоўцаў. Наймалодшаму вызваленаму 20 гадоў. Беларусь заявила, што выступила пляцоўкай для такой гуманитарной миссии. Здесь, на Новой Гуте, мероприятие проходит по поручению главы государства. Главная цель и задача, которая поставлена президентом, сохранить жизнь. Неважно, это украинец, либо это россиянин, это человек. И во главу угла поставлен вопрос человека. Прыемная навіна для беларускіх пенсіянераў. З 1 верасня працоўныя пенсіі павялічацца. Паводле Мінпрацы ў сярэднім выплаты вырастуць на 5%. Пераразлік зробяць і для тых, хто працягвае працаваць, і для непрацоўных пенсіянераў. Павышэнне закране пенсіі паводле ўзросту, за выслугу гадоў, паводле інваліднасці і ў выпадку страты карміцеля. У выніку сярэдняя пенсія паводле ўзросту ў верасні складзе каля 1125 рублёў. Гэта на 145 рублёў больш, чым год таму. Рост амаль на 15%. Урад пастанавіў правесці капітальны рамонт санаторыю «Беларусія» ў Крыме. На гэтыя мэты наша краіна вылучыць 1,5 мільёна рублёў. Адпаведную пастанову Савет міністраў прыняў 24 жніўня. Праз кіраўніцтва адміністрацыі Лукашэнкі грошы накіруюць на рамонт вытворча-бытавога комплексу санаторыю. У сваю чаргу сродкі возьмуць за кошт скарачэння выдаткаў ведомства на іншыя мэты, у тым ліку міжнародную дзейнасць і СМІ. Таксама згодна з пастановай Савета міністраў фінансы вылучаць на рамонт будынку Менскага дзяржаўнага каледжа тэхналогіі і дызайну лёгкай прамысловасці. Гэтым разам зэканоміць на Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў. Сродкаў, якія вылучаюць ведомству, утрымаюць каля 2,5 мільёнаў рублёў. У Беларусі з'явілася новая афіцыйная ўзнагарода. Указам Лукашэнкі заснаваны юбілейны медаль «30 год усебеларускаму народнаму сходу». Паводле прэсавай службы Лукашэнкі узнагароджваць медалём будуць усіх дэлегатаў так званага усебеларускага народнага сходу. Упершыню сабранага Лукашэнкам з лаяльных яму чыноўнікаў і актывістаў у 1996 годзе. Што праўда, у палажэнні ўзнагароды прапісана, што без юбілейнага кругляка застануцца асобы, якія здзейснілі, цытата, «учынкі, што дыскрэдытуюць статус дэлегата». Зацвярджаць атрымальнікаў медаля будзе старшыня УНС, зноў-такі сам Лукашенко. Міністэрства абароны распачало чарговыя трэнаванні тэрытарыяльных войскаў у 3 рэгіёнах краіны. Ад сёння зборы пачнуцца ў Бярэзінскім і Чэрвенскім раёнах Меншыны, а заўтра стартуюць у Ваўкавыскім раёне Гарадзенскай вобласці. Згодна інфармацыі Мінабароны, падчас збораў плануецца правесці прыём вайсковаабавязаных і паставіць іх на забеспячэнне. Будуць адпрацаваныя фармаванне, падрыхтоўка і баявое ўжыванне атрадаў народнага апалчэння. Пазней у кожным з раёнаў запланаваныя маштабныя камандна-штабныя вучэнні. Акрамя таго, у Міністэрстве абароны паведамілі аб мабілізацыі адной з буйных артылерыйскіх брыгадаў цэнтральнага падпарадкавання. Зроблена гэта ў межах чарговага этапу так званага раптоўнага правярання беларускага войска. Загад Лукашэнкі міністру абароны Віктару Хрэніну асабіста даставіў сакратар Рады бяспекі Аляксандр Вальфовіч. Тое, за якім галівудскім пафасам гэта было зроблена, заслуговае асобнай рубрыкі без каментара. Соответственно, глава государства поручено проверить одну из центральных причин. На зямлі, у небе і на вадзе. У Дзень незалежнасці Украіны ў Кіеве прайшоў незвычайны вайсковы парад новага пакалення. Краіна, якая ўжо 4,5 гады дае адпор расійскай агрэсіі, паказала найсучаснейшую рабатызаваную тэхніку і беспілотныя апараты, што цяпер дапамагаюць наносіць удары па пазіцыях агрэсара на фронце і ў тыле, дастаўляюць найважнейшыя грузы украінскім байцам, ратуюць жыцці пад агнём. Без каментара. Є. І Україна буде.
І да беларускіх навінаў. У Барановичах сям'я школьніка заявіла пра булінг у гімназіі нумар 4. Подле падлетка аднакласнікі ўвесь час абражаюць яго, збіваюць і псуюць рэчы. Леў Русан распавёў, што яго некалькі разоў збівалі натоўпам, а заплечнік і рэчы тапілі ва ўнітазе. Ён таксама паказаў сінякі на целе. Сям'я адзначыла, што за гады булінгу неаднаразова звярталася да кіраўніцтва гімназіі, раённае аддзяленне міліцыі, аддзел адукацыі і пракуратуру. Між іншым, булінг выйшаў па-за межы гімназіі і распаўсюдзіўся на танцавальную студыю, у якой займаецца школьнік, і музычную школу. У выніку управлення адукацыі Барановіцкага гарвыканкаму паведаміла, што праводзіць правяранне. Яе вынікі пакуль невядомыя. У Берасейскай вобласці 32-гадовая жанчына зладзіла на дарозе вогненнае шоу. Цяпер ёй пагражае адміністратыўная адказнасць. Інцыдэнт адбыўся 20 жніўня на 3-м кіламетры дарогі Н450. Берасцягулі-Падлесе Радавіцкая. Берасейскага разлила паліва на асфальце ў форме лічбы 32 і падпаліла яго, а ролик выклала ў інтэрнэт. Відэа пабачылі гэтак званыя праваахоўнікі падчас маніторынгу сацыяльных сетак. На жанчыну склалі 2 адміністрацыйныя пратаколы. Адзін з іх аб пашкоджанні аўтамабільнай дарогі, другі за парушэнне правілаў дарожнага руху пешаходам. Гэта не першы падобны выпадак. Гэтак некалькі дзён таму ў Барысаўскім раёне 32-гадовы мужчына намаляваў лагатып Audi палівам і таксама яго падпаліў. На яго тады склалі протоколы паводле аналагічных артыкулаў. У Віцебскай вобласці за мінулыя выходныя падчас дазволенага палявання забілі 3 мядзведзяў. Пра гэта паведамляе беларускае таварыства паляўнічых і рыбаловаў. Як адзначае прэс-служба таварыства, 2 з забітых мядзведзяў самцы ва ўзросце каля 4-5 гадоў. Паляўнічыя здабылі іх у Докшыцкай і Глыбоцкіх паляўнічых гаспадарках. Яшчэ адну 3- ці 4-гадовую самку, дакладны ўзрост жывёліны невядомы, забілі ў Віцебскай паляўнічай гаспадарцы. Паляванне на бурага мядзведзя ў Беларусі дазволілі летась. Тады адмыслоўцы панізілі прыродна-ахоўчы статус віду. Пры гэтым мядзведзь па-ранейшаму застаецца ў чырвонай кнізе Беларусі. Сезон палявання на жывёліну скончыцца 31 снежня. Кацяня з Рагачова здзейснила небяспечнае падарожжа ў Гомель. Праўда, без білета і ў незвычайным месцы. Малы схаваўся ў дне аўтамабіля і так праехаў некалькі дзесяткаў кіламетраў. Але галоўнае, што падарожжа скончылася шчасліва. Аўтар відэа паведаміў, што ў малога ўжо з'явілася сям'я. Саня контрабандой с Рогачева привез кота. Безбилетный пассажир. Блин, он слепой еще, прикинь. Она, походу, их родила у меня в машине. Давай и хавай. Сейчас мы тебя в люди выбьем, бичара Рогачевский. 35 гадоў таму, 25 жніўня 1991 году, Вярхоўны Савет надаў канстытуцыйны статус дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце нашай краіны. Белсат віншуе беларусаў з гэтай знакавай датай на шляху Беларусі да сапраўднай незалежнасці. Ну а пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі Белсата 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайкі і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.